Писанки, пасхальные вербы, панно, соломоплетение и другие шедевры декоративно-прикладного искусства. В художественной галерее «Центр» открылась выставка «Пасхальные мотивы». Выставка объединила работы более 70 мастеров со всех областей Беларуси. Два элемента, представленные здесь, внесены в государственный список историко-культурных ценностей. Это традиции росписи пасхальных яиц в городском поселке Сапоцкин Гродненского района и изготовление пасхальных ив. Упершыню на пляцоўцы Менскага абласнога цэнтра народнай творчасці сабраныя майстры пісанкі з усіх куткоў Беларусі. Самая цікавая, самая адметная традыцыя пісанкі у нас жыве на Гродзеншчыне. Гэта чорна-белая пісанка «Панямоннік». І унікальнасць у тым, што гэта пісанка захоўваецца ў сем'ях там, яна перадаецца з пакалення ў пакаленне, ёй займаюцца не толькі жанчыны, ёй займаюцца мужчыны, займаюцца юнакі. Людзі фарбуюць там пісанку не як у нас па ўсёй Беларусі традыцыйна гэта цыбульнік. Сапоцкін фарбуе сваю пісанку настоем з іржавага жалеза. Мы смяемся, там замочваюць на 2 месяцы. На выставке также презентовали книгу «Белорусская писанка и ее мир. Мастера и традиции». В ней собраны уникальные техники пасхальной росписи. Менавіта гэтая кніга, яна стала такім штуршком для стварэння гэтай выставы, штуршком, каб сабраць майстроў. Кніга расказвае пра майстэрства пісанкі ва ўсіх кутках Беларусі. Гэта зноў унікальна. Яна расказвае пра пісанку, которая захоўваецца ў музеях. Гэта Гродзенскі археалагічны музей і Гродзенскі музей гісторыі рэлігіі. Таксама ў гэтай кнізе мы расказваем пра фестывалі, найбольш как бы знакамітыя фестывалі пісанкі. Гэта фестываль свята конкурс рэгіянальны ў Стоўбцах Мінскай вобласці, праз который прайшло вельмі много майстроў. Здесь представлена моя работа. Здесь авторские писанки, коллекция, которая называется «По мотивах белорусских орнаментов». 12 писанок. Она у меня родилась в прошлом году. Очень вдохновенная моя коллекция. Я пишу в разных техниках. Одна техника называется писать леечкой, когда горячий воск заливается в писачок и на яйцо наносятся вот эти вот воском сакральные узоры. Также я пишу в технике тычком гвоздиком. Это когда деревянный наконечник, туда вставляется или шпилька, или гвоздик, и окунается в горячий воск, и на яйцо наносятся вот такие вот точка либо запятая, и они складываются в красивые узоры. Выставка «Пасхальные мотивы» продолжает работу до 19 апреля. Посетить ее может любой желающий. Для этого нужно только купить входной билет. Заранее можно записаться на кураторские экскурсии, лекции и мастер-классы. Здесь на пасхальные сувениры можно не только посмотреть, но и сделать их своими руками.